Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра зборнік Уладзіміра Караткевіча «Быў, ёсць, буду». Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Гісторыя стварэння зборніка. Гісторыя стварэння зборніка «Быў, ёсць, буду» яна вельмі цікавая. Фактычна, Караткевіч пісаў вершы, якія ўвайшлі ў зборнік у розныя гады. Аднак выйшаў зборнік ужо пасля яго смерці, праз 2 гады, 1986 годзе. Прадмову да яго напісаў блізкі сябар Уладзіміра Караткевіча Рыгор Барадулін. І Рыгор Барадулін пісаў, што гэтыя вершы яны планаваліся, што яны увойдуць у новы зборнік. Але Караткевіч не паспеў яго сам скласці. Ён акрэсліў контуры гэтага зборніка, але ўжо завяршальную справу рабіў Барадулін. Хоць у прадмове ён піша, што безумоўна гэта праца Караткевіча, гэта ён пакінуў нам у спадчыну такія вершы. Апошні зборнік «Пасмяротнае выданне», сам Караткевіч яго не бачыў надрукаваным, вытрымала шэраг выданняў, і некаторыя літаратуразнаўцы кажуць, што найбольш моцны зборнік яго. Якія вершы ўвайшлі ў выданне? Па-першае, адкрываецца з самім вершам «Быў, ёсць, буду». Вершы «Мова». Вершы абяцаюць нам новы раскошны дом, цыкл гістарычны, вершы пра Скарыну, вершы шляхамі Ігната Буйніцкага, паэма «Явар і каліна», увайшла балада пра развітанне, там пра змаганне Давыда Гарадзенскага з крыжакамі, верш пра афіцэра Лісаневіча, беларуса, якому прапанавалі выклікаць на дуэль Лермантавай, забіць яго, пра горадню, пра Каспара Бекеша. Ёсць вершы лірычныя, але ў большасці яны такія напоўненыя такім пафасам любові да радзімы і разумення ролі паэта у жыцці свайго народу. Вось ёсць такі верш «Паэт», спецыяльна Караткевіч напісаў паэта, ён параўноўвае з бруском, які вострыць сталь, а сталь можа быць і мячом, і касой, і мячом, і серпам, які вось жне. Шмат вельмі моцных, вельмі цудоўных вершаў. Ці можна назваць гэты зборнік тэстаментам Караткевіча? Так яго назваў Рыгор Барадулін, тэстамент Караткевіча. Таму што Караткевіч, ён, як я ўжо казаў, яго не пабачыў, але тыя рэчы, якія ён пісаў, гэта з'яўляецца ягоным заклікам да нашчадкаў ці пасланнем да нашчадкаў. Напрыклад, сам вось гэты першы верш «Быў, ёсць, буду». Это значыць, што ён так прадбачыў сваю пасмяротную славу. Караткевіч, ён разумеў сваю ролю ў гісторыі Беларусі. Ён разумеў, наколькі важна яго спадчына для сучаснага пакалення і для наступнага. Таму абсалютна можна назваць тэстаментам. Андрусь, хрысціянскія творчыя матывы. Караткевіч, пішучы і укладаючы гэты зборнік, ён разумеў, што жыццё заканчваецца, жыццё зямное. І ён вельмі шмат пісаў пра тое, наколькі важнае слова. Ён увогуле добра ведаў Біблію, і шмат яго твораў яны пачынаюцца з біблійных цытатаў. І тут ёсць такі амаль хрысціянскі тост за ворагаў. Ён кажа, што вось гэтыя моманты ягоных асабістых адносінаў з Богам, гэта момант справаздачы, што кожны чалавек, ён стане перад Богам і дасць справаздачу за тое, што ён зрабіў, ці тое, што ён не зрабіў. Таксама ён кажа, што вось адданасць роднаму краю і творчасць, ён не піша, што служэнне Богу, а ён піша служэнне дабру, якое пераможа зло і цемру. І ён разумеў гэта менавіта ў такіх біблійных катэгорыях. Чаму я так кажу? Таму што ён вельмі шмат пісаў пра тое, што праўда, яна пераможа хлусню. І мы бачым, гэта абсолютна такая алюзія з Бібліі, што д'ябал вось гэта, ён прадукуе хлусню, але ён будзе пераможаны. І ў гэтым сэнсе Караткевіч, ён таксама у шэрагу вершаў ён пісаў гэта: праўда праб'ецца, праўда пераможа, а праўда ёсць Слова Божие, Слова Хрыста, спазнайце праўду, і праўда зробіць вас свабоднымі. Зборнік «Быў, ёсць, буду», актуальнасць паслання да нашчадкаў. Шэраг такіх рэчаў ёсць вельмі актуальнымі. Ён казаў, што трэба ганарыцца сваім мінулым. Нязносны гонар тым, што робім сёння дулю, і што памятай сын герояў і багоў, што трэба не пагарджаць святым сваім мінулым, а заслужыць яшчэ і вартым быць яго.
ганарыцца сваім мінулым. Казаў, што калі мы думаем толькі пра сучаснасць, мы не маем будучыні. Другая актуальнасць – гэта прывязанасць да сваёй зямлі. Гэты верш абяцаюць нам новы раскошны дом. Але ён кажа, што трэба жыць там, дзе пахаваныя твае продкі. Гэта важна, жыць на сваёй зямлі. Трэці такі момант – гэта тым, што любіць сваю мову, любіць сваю культуру, любіць сваю зямлю. І такі вось мне асабіста падабаецца верш шляхамі Ігната Буйніцкага. Ігнат Буйніцкі, які мог бы зарабляць сабе на хлеб каморніцтвам, ён землямерам, тады вельмі даходная справа. А ён уклаў усю сваю маёмасць у тэатр. Ён стварыў вандроўны тэатр і зрабіў больш за 300 выездаў за 3 гады. Ён кажа, што гэта ранняя магіла твая, але я схіляю галаву, і ты ўвайшоў у гісторыю не таму, што даваў людзям зямлю, а што даваў людзям слова. Што слова больш каштоўнае за матэрыяльнае. У нашым жыцці ёсць рэчы важнейшыя за жыццё. Вось яго пафас так гучыць. Вы можаце штосьці працытаваць на памяць са зборніка? Асабіста мне вельмі падабаецца ягоны верш «Мова». І вось гэты верш, ён закранае так вельмі важны момант. Караткевіч піша ў гэтым вершы: «Праваслаўны альбо каталіцкі даў яе нам на кожны парог, твар да нас усялякіх схіліўшы, з невымернаю літасцю Бог». Вось таксама пра хрысціянскія матывы, што мова дадзеная Богам. Сярод іншых святынь неаджыўшых вера, роўнасць, свабода, край, ты струменчык матчынай мовы, быццам маці не забывай. Вось гэта ўсё з вершу «Мова». І гэта асабіста мяне вельмі кранае. У 2010-м Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, Беларускі фонд культуры на 4 мовах – беларускай, рускай, украінскай і англійскай – выдалі аповесць «Дзікае паляванне караля Стаха». Праект быў прымеркаваны да 80-годдзя з дня нараджэння Уладзіміра Сямёнавіча Караткевіча. У прадмове да выдання Анатоль Бутэвіч пісаў: «Уладзімір Караткевіч прыйшоў да нас пад шапт сівой легенды, абудзіў званамі Віцебска, пазнаёміў з маці Урагану, Кастусём Каліноўскім і цыганскім каралём. Хітравата запытаў, ці ведаем мы, чаму Хрыстос прызямліўся ў гародні. Расказаў, як у снягах драмае вясна, пагушкаў у калысы 4 чараўніц, а пасля павадзіў па чорным замку Альшанскім. Навучыў, абмінаючы ладдзю роспачы, уцякаць ад дзікага палявання караля Стаха, нагадаў, што нельга забываць ні матчыну дучу, ні маю Іляду, ні вячэрнія ветразі. Захапляльна распавёў пра зямлю пад белымі крылламі і цвёрда заявіў: быў, ёсць, буду. На шчасце, ён не памыліўся». Дзякуй, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас: Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!